Добрый день. Добрый день. Андрей? Андрей? Ён. Яны не бачыліся амаль 50 гадоў. Гэтых сівых мужчынаў некалі звязваў супольны шлях. Яны разам навучаліся падчас Другой сусветнай вайны, былі жаўнерамі наваградскага швадрону беларускай краёвай абароны, сябрамі беларускай незалежніцкай партыі, а пасля беларускімі камандас. З Наваградчыны. Мяне Міколу Рулінского не памятаеш? Борис? Потолстел ты потом. Я уже ослеп. Я думаю, ты был такой худенький. А хлопец был во, а теперь без ног. Но я с молодых. Молодых. Но я вспомню по Новоградску. А теперь наш командир Силков. Ой, браток, ты мой браток. У гэтым фільме вы не пабачыце гісторыку ці эксперту. Гэтая тэма для іх табу. А ты нешматлікія даследчыкі, што ёсць, не жадаюць альбо баяцца выказвацца. Абапіраючыся на даступныя дакументы ды ўспаміны жывых удзельнікаў тых падзеяў, паспрабуем разабрацца, хто яны, героі гэтага фільму. Забытыя змагары за сваю краіну, альбо здраднікі, вартыя праклёну. Вось гэта тэма, што і нават у нямецкіх шынелях пэўныя беларускія дзеячы думалі аб незалежнасці Беларусі. Я бы хацеў, каб вот тады было б вельмі справядліва і каб гэтыя асобы былі ўспамянутыя. А ўспамянуўшы, людзі задумываліся і падашлі бы як-небудзь так па справядлівасці. У мястэчку Косава нам удалося заспець сям'ю Бакіевічаў, маці ды сына. Ён баяўся, я не хацеў нічого гаварыць. Ён такі заступчывы ты хлопец быў. Я бывало пытаюся, ён кажа, ну что тобі за інтэрес? Я ўжо перажыў это гора. Муж спадарыні Алены, Кастусь Бакіевіч, доўгі час маўчаў пра сваё мінулае. Потому что для его это была тема, ён не хотел, каб маці переживала, каб я думал про нешта. У 90-м годзе, калі я першы раз балатаваўся на выборах, гаркам партыі ці абкам партыі, наклеіў улёткі, што пазняк сын паліцейскага, значит, што я сын дыверсанта, амаль што эсэсаўца. Вось. Ну, я приезжаю, кажу бацька, он кажа, так, было такое. Я ведаў, што ўсё неадназначна, асабліва ў беларускай гісторыі, калі да 90-го года это першыя немцы, пасля палякі, пасля бальшавікі, пасля зноў палякі, пасля немцы. І беларускі народ павінен быў выжываць. Некалькі гадоў таму Служба бяспекі ўкраіны рассакрэціла навучальны матэрыял КДБ СССР пад назваю «Беларускія буржуазныя нацыяналісты». Кніга распавядае пра антысавецкі беларускі рух 20-50-х гадоў. Значная частка выдання прысвечана малавядомай беларускай незалежніцкай партыі. Вось што пісала пра БНП «Савецкая дзяржаўная бяспека». Белорусская независимая партия БНП создана в конце 1942 года по заданию германской разведки как нелегальная организация, борющаяся за независимость Беларуси. В
Вражеская деятельность белорусской независимой партии в период оккупации сводилась главным образом к вербовке новых участников и антисоветской обработке местного населения. В начале белорусская независимая партия была немногочисленна. Позднее численность этой вражеской организации значительно возросла. Националистам удалось обманным путем завербовать в нее до 400 человек. Такая официальная версия. Але ёсць і іншая. Далёка не ўсе беларусы хацелі жыць у савецкім раі. Прадстаўнікі беларускай нацыянальнай эліты, якіх яшчэ не паспелі рэпрэсаваць савецкія ўлады, з'ехалі за мяжу. Яны памяталі, што Першая сусветная вайна паспрыяла ўзнікненню Беларускай Народнай Рэспублікі і спадзяваліся на паўтарэнне сцэнара. Пачатак Другой сусветнай вайны стаўся для іх чарговым шансам. На хвалі зменаў у 1939-40 годах на Віленшчыне паўстала канспірацыйная арганізацыя Беларуская незалежніцкая партыя. Годзе прыгону і здзеку, годзе акупацыі і чужацкай апекі. У народзе хапае сілы, якая ператрывала стагоддзя няволі і варожага гнёту. Яе толькі трэба падняць, зарганізаваць і павесці. І мы паднімем яе. Гэта фрагмент з першага нумару бюлетэню БНП, апублікаванага ў 1940 годзе, яшчэ перад вайною з СССР. Ідэолагам і стваральнікам партыі лічыцца ксёндз Вінцэнт Гадлеўскі, каталіцкі святар, грамадскі дзеяч, публіцыст, адзін з заснавальнікаў і лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Падчас нямецкай акупацыі галоўны школьны інспектар пры генеральным камісарыяце Беларусі. Нямецкія спецслужбы выкрылі існаванне БНП праўдападобна толькі ў 1942 годзе. Тады быў нечакана арыштаваны ксёндз Гадлеўскі. Яго закатавалі ў канцлагеры Трашчанец пад Менскам. З гэтага моманту Абвер, нямецкая контрвыведка, бярэ пад кантроль БНП. Кіраўніком арганізацыі становіцца 22-гадовы выпускнік Наваградскай гімназіі Всеволод Родзька. Ён браў удзел у вераснёвай кампаніі 1939 года як харужы польскага войска. Паранены трапляе ў нямецкі палон. Пасля вызвалення навязвае шчыльныя кантакты з беларускімі нацыянальнымі дзеячамі. Падчас нямецкай акупацыі бурмістр Віцебску, з сакавіка 1944 года капітан беларускай краёвай абароны. До 1944 года беларуская незалежніцкая партыя займалася пераважна вербаваннем новых сябраў. Затым пачалася сапраўдная дзейнасць. У 1944 годзе для кіраўніцтва БНП было відавочна, што Трэці райх зазнае паразу ў вайне. Аднак надзея была на наступны канфлікт СССР з Брытаніяй і ЗША. І на гэты выпадак неабходна было падрыхтаваць падпольную сетку на тэрыторыі Беларусі, каб у адпаведны момант пераняць уладу ў краіне. У сваю чаргу, Трэці райх у агоніі быў вымушаны скарыстацца з усіх даступных сілаў. Таму менавіта ў гэты час пачала працу дыверсійна-выведчая школа ў Дальвіцы, у якой пераважная большасць навучэнцаў былі беларусы. У 1997 годзе журналістка Тацяна Дубавец наведала услонямі былога сябру БНП Андрэя Вайтовіча. Добрый день. Я ніколі не думаў, што мяне хто-то наведае. Говорю, разовый солдат Наваградского батальона БКО. Понимаете, я колись-то в 42-м, 43-м, 4-м году был в этом батальоне. Вот. И все вельми, и говорю, Вайтович Андрей Филиппович, с Наваград, ну, и все вельми смеялись из этого. Принял тогда в Белорусскую незалежницкую партию. Разумеете? Он наш весь курс принял. Рагуля, так? Борис Рагуля принял. И я считаю, что я, коли бы теперь эта партия оказалась, я бы просил бы, чтобы ко мне и стаж поставили. Я весь час, все житье, так щирый был до этой белорусской незалежницкой партии. По инициативе белорусских национальных дзеячаў и в супрацы с немецким Абвером недалёка от цяперашняй польско-российской мяжы у ліпені 1944 года была створана ўвечча дыверсійная школа. Канспірацыйная назва спецыяльны батальён Дальвіц. Гісторыя БНП з гэтага часу стала непарыўна звязаная з Дальвіцам.
Цяпер гэта тэрыторыя Калінінградскай вобласці. Тутака не захавалася аніякіх слядоў школы. У Дальвец трапілі жаўнеры беларускай краёвай абароны, сябры Саюзу беларускай моладзі, паліцыянты. Большасць з іх увайшла ў беларускую незалежніцкую партыю, для якой дыверсійная школа была месцам, дзе яны маглі атрымаць зброю і веды для антысавецкай партызанскай барацьбы ў Беларусі. У віленскай хрушчоўцы гасцінна прыняла нас Леакадзія Шышэя-Кавальчук, дзеячка беларускай антыбальшавіцкай падпольнай арганізацыі «Чайка». Больш за 40 гадоў яна пражыла з Кастусём Шышэем, жаўнерам наваградскага швадрону, сябрам БНП, навучэнцам дальвецкай школы. Ён часта распавядаў жонцы дэталі пра тыя нялёгкія эпізоды свайго жыцця. Яны адступалі, этот батальён адступаў, і Рагулёўскі, і яны таксама туды адступалі. І яны дзе-то находились, цераз Варшаву ехалі. Якраз там у Варшаве, это перед самым этим повстанием, которое было в Варшаве, этот батальон выехал из Варшавы, яны не попали под это восстание. Но яны где-то у Дальвиц заехали. Разом з усімі ён адступаў на захад. Паслалі іх на французскі фронт. Там ён быў паранены. Пасля гэтага ён пазнаёміўся там жа з Родзькаю, і па яго рэкамендацыі ён уступае ў Дальвіц. Ён мне пра гэта ўжо расказваў уже на сконе сваіх дзён. Ён вельмі неахвотна гаварыў пра ўсю гэту трагедыю, таму што вайна пераламала лёсы людзей. Бальшавікі прыйшлі, рэпрэсіі, вывазы, это пастаянны страх, што сёння ці заўтра вывезуць. Маці расказвала, як вечарамі, вот калі пачыналіся вось гэтыя вывазы, то ён з асцярогаю падыходзіў да сваёй вуліцы, ці не стаяць тут вазы. Таму што хапалі людзей з падводамі, каб пагрузіць і адразу вывозіць. Дарэчы, апошні вываз быў за 2 дні да пачатку вайны. Вывозілі маміну суседку. Теперь. «41 год. Человеку 17 год. Страшная война. І вось выбар, як ён казаў, альбо у партызаны, которые яшчэ па сутнасці і не арганізоўвались, толькі ў 43-м годзе ў нашых мясцінах пачалі дзейнічаць партызаны, альбо на работы ў Германію, альбо у паліцыю ахоўваць мост. Бо тата мой казаў, што калі яны пашлі на танцы, хоць і ішла вайна, яны хадзілі маладыя на танцы, і там былі арыштаваныя і завезеныя ў крупках. Зачынілі іх у Адрыне, і раніцай бурмістр Крупых сказаў: «Ну што, выбірайце, давайце альбо паліцыю, альбо Германію на працы прымусовыя». І тата пайшоў у самаахову, ён ахоўваў наш мост праз рэчку Бобр. І быў арыштаваны ён у 47-м годзе прама сярод навучальнага працэса. Быў дастаўлены ў Чыцінскую вобласць
и судимый Читинским областным судом до тады вышэйшай меры пакарання, гэта 25 год и 5 год высылкі. И он мне тады казаў, што калі мне аб'явілі прысуд, я зразумеў, што жыццё скончылася. І трагедія далейшага яго жыцця майго таты і абумовіла тое, што до 93-го года ён жыў з надзеяй, што все-таки трэба папрасіць рэабілітацыі. І ў 93-м годзе ён напісаў вось гэта вот пісьмо. 29 верасня 93-го года ён быў рэабілітаваны прокуратурай Расійскай Федэрацыі. Вось гэта рэабілітацыя дае мне падставы зараз просто ведаць, што Другая световая вайна была для нас трагедыяй. Яна была хутчэй грамадзянскай, якой-то такой між молатам і кавадлам Беларусь была. І гэта тэма людзей, которые рабілі свой выбор, вымушаны выбор у тыя страшныя годы, яна мне стала і блізкая, і я пачаў маляваць. У шэрагі дыверсійнага батальёну «Дальвіс» уступіла каля 200 чалавек. Для кагосьці школа была магчымасцю пазбегчы канцлагеру ці вывазу на працу ў Нямецчыну. Для кагосьці мроеную надзею на ўзброеную падпольную барацьбу за самавызначэнне Беларусі. Для іншых магчымасцю вярнуцца на радзіму. И он рассказывал, что была организация такая, мы там участвовали, нас самолетом хотели отправить на Беларусь, правда там уже не. Наверное, правда. И вот, скажем, я дожидал этого момента, как отправили, хоть побачиться с семьей. Камандзірам «Дальвісу» быў прызначаны вядомы літоўскі лінгвіст майор абверу Юргіс Яруліс. Вайсковым кіраўніком з беларускага боку Іван Гелда, былы камандзір беларускага паліцэйскага батальёну ў Беластоку. Намеснікам у навучальнай частцы стаў кіраўнік БНП Усевалад Родзька. Гэта унікальны фотаздымак, зроблены падчас візіту ў Дальвіц старшыні беларускай цэнтральнай рады Радаслава Астроўскага. Відаць, чалавек з замазаным тварам і ёсць майор Яруліс. Злева ад яго стаіць Барыс Рагуля, кіраўнік навучальнай часткі, адзін з кіраўнікоў БНП, камандзір Наваградскага швадрону беларускай краёвай абароны, частка байцоў якога стала курсантамі Дальвіцу. Злева ад Радаслава Астроўскага Усевалад Родзька. Подпісы афіцэраў Дальвіцу мы можам пабачыць пад адзіным даступным дакументам – лістом да вайсковага аддзелу Беларускай цэнтральнай рады. У ім беларускія вайскоўцы просяць пра найхутчэйшае стварэнне беларускіх вайсковых адзінак у Нямецчыне. Перад байцамі Дальвіцу немцы паставілі задачу – выведкавая і дыверсійная дзейнасць у савецкім тыле, а гэтаму трэба было навучыцца. У школе выкладалі сапёрную і падрыўную справы, тапаграфію, тактыку партызанскай барацьбы, валоданне агнявой зброі, шыхтавае навучанне. Таксама выкладалі беларускую культуру і гісторыю. Асобна рыхтавалі радыстаў, большасць з якіх былі дзяўчаты. Ён гаварыў, што ён прайшоў увесь курс падрыхтоўкі, там ён уступіў у беларускую незалежніцкую партыю. Дзякуючы нядаўна рассакрэчаным дакументам мы ведаем, якую прысягу давалі жаўнеры Дальвіцу. Я, імя і прозвішча, добраахвотна уступаючы ў беларускую армію, абавязуюся бязлітасна весці барацьбу з бальшавізмам да таго часу, пакуль Беларусь не стане самастойнай і незалежнай дзяржавай. Быўшы ва ўсходняй Прусіі, байцы Дальвіцу удзельнічалі ў некалькіх аперацыях. Адна з іх – паляванне на савецкіх дыверсантаў. Цягам 3 дзён усе савецкія дэсантнікі былі забітыя, у палон узялі толькі радыстку. І там яны ішлі, нашлі некую дзяўчыну, Тамару, пад мостиком. І говорит, эта дзяўчына такая страшная была, так она сполохалась и говорит, слухай, не бойся, никто тебя тут не застрелит. Она была вроде радыстской. Ну и забрали ее вот саму туда. У беларусаў таксама былі страты, закінуў баец Ігнат Карсюк.
Іншай паспяховай аперацыяй у Дальвіцу стала ратаванне закружанай чырвонай арміяй Рыгі архіву начальніка аддзела вайсковых справаў Беларускай цэнтральнай рады палкоўніка Езавітава. У аперацыі ўдзельнічалі два байцы Дальвіцу Філіп Давідчык і Мікола Рулінскі. Якая ж у нас моладзь загінула? Сама квітучая. Я памятаю, як вы меня направили ў Рыгу па Езавітава архівы. Я не ведаў, што то цяжкасці вялікая. Я не думаў нічога. Я ехаў, выконваў загад. Першы дэсант Дальвіцу высадзіўся на тэрыторыі Беларусі ў ноч з 16 на 17 верасня 1944 года. На чале групы з 4 байцоў быў Андрэй Вайтовіч, мянушка Андрук. Нямецкае камандаванне загадала дэсантнікам правесці выведку і дыверсіі ў тыле савецкіх войскаў. Аднак кіраўніцтва БНП мела свае планы. Распаўсюд антысавецкай літаратуры ды рыхтаванне глебы для ўзброенага антысавецкага падполля ў Баранавіцкай вобласці. Апошняй інструкцыяй перад вылетам Андрэю Вайтовічу даў Барыс Рагуля. Мне Борис говорит так: вот твое задание, ты их задание не выполняешь, а твое задание так: развеять все на месте, кто остался, как тебе еще найти, где может самолет на Либорской пушке приземлиться. Андрэя Вайтовіча прызначылі камандзірам падполля БНП ў Баранавіцкай вобласці. Аднак ягоная падпольная дзейнасць працягвалася нядоўга. Ужо праз 2 тыдні Андрэй Вайтовіч па наводцы паплечніка з БНП быў арыштаваны савецкімі чэкістамі. Наступная сустрэча з Барысам Рагулем адбылася ажно праз 50 гадоў. Первая ахвяра, я помню, 10 вересня 44-го года. Я его помню. И, товарищ командир, ваше задание не выполнено. Было задание, ну, был я, ушел на задание. Дыверсійная школа месцілася ў Дальвіцы ўсяго каля 3 месяцаў. Набліжаліся савецкія войскі, якія змусілі школу перамясціцца ў вёску Вальбуш, што за 40 кіламетраў ад польскага гораду Быдгашчу. Мястэчка Вальбуш. Цяпер гэта Камерова ў Рэспубліцы Польшы. Менавіта вось на тэрыторыі гэтага палацаў комплекса знаходзілася Дальвіцкая дыверсійная школа. Адсюль 17 лістапада 1944 года ў Беларусь выправілася адна з самых вялікіх групаў дэсантнікаў – 27 чалавек на чале з маёрам Міхасём Вітушкам. Ягоны лёс дагэтуль выклікае шмат пытанняў і нараджае легенды. Нам удалося знайсці ягоную пошукавую справу, якая была распачатая ў 49 годзе праз 4 гады пасля афіцыйнай гібелі Вітушкі. У гэтым будынку некалі месцілася сядзіба КДБ Літоўскай ССР. Цяпер тут знаходзіцца музей генацыду, а таксама архіў савецкай спецслужбы. Доступ да дакументаў гэтага архіву можа атрымаць кожны ахвочы. У Беларусі ж падобныя архівы застаюцца зачынені для шырокага кола людзей, а яны маглі б адказаць нам на большасць нашых пытанняў. С 7 января 1945 года в Рудневской пуще после боя отдельных воинских подразделений с бандотрядами армии Краевой был обнаружен труп убитого немецкого парашютиста, у которого изъят паспорт на имя Витушка Михаила Афанасьевича. Асноўнымі доказамі сталася сведчанне супрацоўніка Міністэрства дзяржбяспекі, які асабіста абшукаваў цела забітага, а таксама фотакопія падробнага пашпарта на імя Міхала Вітушкі. Аднак гэтыя факты хутчэй ставяць чарговыя пытанні, чымсьці даюць адказы. Навошта было падрабляць пашпарт на ўласнае імя? Да і чаму ягоныя пошукі былі ўзноўленыя ў 49 годзе праз 4 гады пасля афіцыйнага дня ягонай гібелі? Другі дальвіцкі дэсант з самага пачатку быў няўдалым. Сыходзячы ад абстрэлу савецкіх зенітак, самалёт мусіў набраць вышыню. У выніку замест на Лібоцкай пушчы дэсантнікі высадзіліся на вялікім абшары за 70 кіламетраў ад мэты.
Яны не здолелі аб'яднацца і ўтварылася некалькі групаў. Адна на чале з маёрам Вітушкам, другая з лейтенантам Давідчыкам. Група Вітушкі апынулася на Віленшчыне і вымушаная была ўвайсці ў атрад польскай арміі Краёвай. Група Давідчыка трапіла ў Воранаўскі раён і зноў падзялілася на дзве часткі. Адна з іх фактычна сама рушыла ў рукі НКВД, другая ж выйшла на сувязь з арміяй Краёваю. У сустрэчы з польскімі падпольшчыкамі удзельнічаў і Кастусь Шишея. И он говорит, чего вы хотите? Она говорит, мы хотим, вы говорите, воюете против Советского Союза, и мы против Советского. Как бы нам объединиться, чтобы вместе быть? А вы, кто вы такие? А мы из Беларуси. И вы думаете, что вы Беларусь тут устроите? Есть тут николи не было. Так вот мы думаем, что мы устроим. Тут была Польска. Ну что, ну вот вы воюете, что была Польска, и мы будем что Беларуси. Ну вот они их не задержали. Палякі дапамаглі зарыентавацца беларускім дэсантнікам на мясцовасці, аднак неўзабаве савецкія вайскоўцы зладзілі аблаву. Большасць дэсантнікаў затрымалі, а частка з'явілася з павіннаю. Кастусь Шишея амаль 2 месяцы хаваўся ў навакольных вёсках. Нават уладкаваўся на працу ў адным двары, але выпадкова, натрапіўшы на вайсковы патруль, таксама быў затрыманы. И у Лиду его завезли. И он с Лиды, был там несколько, 2 чи 3 ночи в Лиде, и повезли его в Минск. И говорит, ничего не подписывал, ничего. И для трибунала не было никаких данных, чтобы его судить. Значит, его судила тройка. А тройка судила у всех. Данные есть, что немає, она там сидела, дала ему 10 годов. И отправили на полночь. Дагэтуль жывы яшчэ адзін з удзельнікаў таго дэсанту. У гэтай невялічкай вёсцы, што на Бегомельшчыне, жыве апошні з вядомых нам дэсантнікаў Даліца. Аднак ці то страх, ці сорам прымусіў яго выкрэсліць гэты перыяд са свайго жыцця. На ўсе нашыя пытанні адносна свайго ўдзелу ў Дальвіцы мы пачулі толькі няпэўнае «не». Мы не будзем называць ягонага прозвішча і нават імя з этычных меркаванняў. Гэтая гісторыя даводзіць, што было ў Дальвіцы нямала выпадковых і незагартаваных людзей. Да ўсяго байцам не ставала падрыхтаванасці, а канспірацыі беларусы хіба не пераймаліся. У беларускай газеце «Раніца», што выходзіла ў Берліне, больш за 40 жаўнераў Дальвіцу падалі свае звесткі ў раздзеле «Шукаем родных». Яны не толькі пазначылі свае імёны і прозвішчы, але і месцы нараджэння, адрасы і нават назву часткі. Лагер Дальвіц, паштовае аддзяленне Бокелен каля Інстербургу. У выніку наступныя дэсанты Дальвіцу былі ўжо на старце праваленыя. Если вот так вот мысленно думаешься у ты 40-е годы, 41-45, то, конечно, приходишь до думки, что вот тая социальная несправедливость, гэтыя вось чорныя страшныя 37-38 год репрессии, яны заставили белорусов як бы так и сустракать немцев с такими, можно назвать их, с распостертыми, ці там, может, с хлебом, солью, и так хутко они прошли эту территорию. Тут вот цигарка. Выбор молодых людей, СБМовцев тогочасных, чему пойти у Дальвіц, а не пойти на усход и оборонять там Москву. Але былі дуже свежыя яшчэ пачуцці уласнасці, пачуцці справядлівасці, пачуцці ў рэшце рэшт, ну і дуже народ быў застрашаны вот гэтым 37-38 годам.
гэта ненависть людей, которые один на одного стукали, да, которые один на одного доносили. Это гулаги бясконцыя, гэта беламорканалы, гэта вот хлусня офіцыйная савецкая, раскулачванне. Яно вельмі засыпала солі за шкуру нашему беларускаму чалавеку. Недалёка ад мястэчка Чэрна-Гора у Чэхаславакіі з канца 44-го года месцілася база нямецкага абвару для трэнаванняў. Відаць, тут байцы Дальвіцу сустрэлі капітуляцыю Нямецчыны. У будынку, дзе некалі была дыверсійная школа, цяпер двузоркавы гатэль, побач з гарналыжным курортным цэнтрам. Тут конец войны, уже фронт приближался, решили идти на заход. Рочка нас вел. И вот в одном месте в Чехословакии Рочка говорит, я пойду в разведку в это местечко. А там уже партизаны чешские заняли всю территорию. Ну и он, кажется, вертается, он, кажется, пропустит нас. Он договорился. А тут, брат, нас окружили и кажут, сложить зброю. Пустили нас без зброї. Пошли мы километров 2 у лес, затримались там. И Рочка каже, ситуация такая, братки, что гиблое дело нам. Хто куди хоче і як хоче, разбегайтесь. Пасля гэтага дэсантнікі падзяліліся на невялікія групы і, каб не трапіць у савецкія рукі, пайшлі на захад. Адна з групаў, каля 10 асобаў на чале з Усеваладам Родзькам, рушыла ў Беларусь. З перадапошняга нумару бюлетэню БНП. Усім беларускім вайсковым фармацыям перабірацца партызанскім спосабам на бацькаўшчыну і там лучыць у рады беларускага краёвага войска і далей змагацца за наш ідэал – незалежнасць. Мы, беларусы, поставили свое жыццё на одну карту – або здабыць незалежнасць, або загінуць у змаганні за яе. Ані бальшавікі, ані немцы яе нам не дадуць. Дык з верай у лепшую будучыню. Наша пара надыходзіць.